Ці ведалі вы, што беларуская мова магла называцца крыўскай, а наша краіна крывіяй? Як вядома, поўнач Беларусі ад Менска і вышэй даўней насяляла племя крывічоў. Менавіта яно стала ядром полацкага княства, першай беларускай дзяржавы. Назва крывічы, паводле адной з версій, паходзіць ад пасады вярхоўнага жраца у старажытна-балцкай міфалогіі крыва-крывейты. Паводле іншых версій слова крывічы паходзіць ад слова крэўныя, гэта значыцца родныя, або ад крывой, значыцца пагорыстай мясцовасці. Навуковец і дзяржаўны дзяяч беларускага адраджэння Вацлаў Ластоўскі быў вялікім папулярызатарам крывіцкай ідэі. Ён прапаноўваў называць Беларусь крывіяй і шырока ўжываў гэта ў назвах сваіх прац, такіх як расійска-крыўскі беларускі слоўнік і гісторыя беларускай крыўскай кнігі. Такія ідэі рухалі бацькамі адраджэння найперш таму, што тэрмін «Белая Русь» як палітычная назва быў навязаны за часам уваходжання нашай краіны ў склад расійскай імперыі. І так ці інакш увесь час адсылаў да панятку «Русь» у яго сучасным, а не гістарычным значэнні. Гэта значыць да Расеі. Вярнуцца да гістарычнай назвы Літва і Ліцвіны ўжо не выпадала, бо нашыя суседзі першыя ўзялі сабе гэтае слова як назву дзяржавы. Таму ў пошуках адрознення і ад Літвы, і ад Расеі Ластоўскі спыняўся на варыянце «крывія», а мову нашу прапаноўваў называць крыўскай. Да крывічоў адносіў сябе народны паэт Беларусі Рыгор Барадулін, які паходзіў з недалёкіх ад Полацка вушачаў. Класік сотні разоў згадваў крывічоў у сваіх вершах. «Душою не крывілі крывічы, бо крэўнасць з небадолам адчувалі». Або «Мы рата і святла, крывічы, верхачы неўміручай пагоні». Зразумела, што сёння ўсе гэтыя дыскусіі можна разглядаць толькі як факты з гісторыі, бо ўжо вырасла шмат пакаленняў беларусаў, якія ведаюць нашу краіну як Беларусь, а нашу мову як беларускую. Таму размаўляйма ж па-беларуску, ну або па-крыўску, калі некаму так падабаецца. Калі вы шпацыруеце па цэнтры Варшавы, то можаце пабачыць тут, на вуліцы Маршалкоўскай, наш родны бел, чырвона-белы сцяг і надпісы на беларускай мове. Адразу на душы, радасней, весялей і прыемней. А адкуль тут з'явіўся наш бел-чырвона-белы сцяг і надпісы на беларускай мове? А зараз мы даведаемся. За мной. О, бібліятэка публічная. Добры дзень, шаноўнае гаспадарства. Кніжная мудрасць саладзейшая за пчаліны мёд, так казалі старажытныя мудрацы. А калі нехта хоча спатоліць сваю прагу беларускай кніжнай мудрасці, то можа завітаць у цэнтр Варшавы, у бібліятэку МДМ на вуліцы Маршалкоўскай і тут пазычыць, узяць, пачытаць беларускія кнігі з праекту «Жывітэка». А сёння мы паразмаўляем са стваральніцай, арганізатаркай беларускай бібліятэкі «Жывітэкі» тут у Варшаве Александрай Гушчай. Прывітанне, Александра. Вітаю, Віктор. Калі я іду па Маршалкоўскай, цэнтральнай вуліцы ў Варшаве і бачу бел-чырвона-белы сцяг у акне бібліятэкі і беларускія словы, надпісы, адразу гэта так мяне падбадзёрвае, уздымае мой дух, дадае мне сілаў нейкай упэўненасці, пазітыву. І вось праз некаторы час я даведаўся, што тут існуе такая цудоўная бібліятэка, «Жывітэка». А раскажыце, калі ласка, што гэта за яна і як узнікла ідэя яе арганізаваць? Ідэя ўзнікла з таго, што, на жаль, такая сумная нагода ўсё ж такі была. Гэта паўнамаштабнае ўварванне Расеі ва ўкраіну і пачалі стыхійна стварацца такія пункты ўкраінскія, салідарнасць з Украінай. І я бачу, што вось у бібліятэках з'яўляюцца палічкі. Я думаю, чаму б нам не стварыць такое? Канешне, я правяла рэсёрч
я бібліятэкарка, не магу проста нанава ровар ствараць. Аказваецца, ёсць пры беларускай амбасадзе бібліятэка, але не ўсе ж могуць туды пайсці, так як людзі маюць розныя статусы ўцекача, таму гэта немагчыма. Была яшчэ, наколькі я ведаю, палічка ў беларускім доме, але усялякае бывае, людзі стамляюцца ад палітыкі таксама, і я разумею, што людзі будуць жыць тут і праз 10 гадоў, і праз 20, і файна будзе, калі ў бібліятэцы будзе такі пункт, дзе можна пазычаць кніжкі. І гэта такая бачнасць таксама і для палякаў, і для іншых жыхароў Варшавы, што ёсць такая беларуская дыяспара, што гэта не руская мова, не руская культура, а нешта асобнае. Ці шмат прыходзіць людзей, і хто гэтыя людзі, якія карыстаюцца жывіятэкай? Што яны гавораць пра сябе? Вось цікава, хто гэтыя чытачы? Я тут не працую, на жаль, гэта валанторскі такі праект, але калі я прыходжу аддаць кніжкі або папоўніць калекцыю, то часам сустракаю розных людзей. Залежыць, то бок ёсць бацькі з дзецьмі, якія даведаліся, прывялі, паказалі. Ёсць дарослыя людзі, ёсць гісторыі, калі у самым пачатку кнігі дарылі, гэта былі студэнты з-за мяжы, якія сустракаліся з беларускамі, мелі нейкія кніжкі, таму вось яны падарылі гэтыя кніжкі. То бок все такія гісторыі розныя і натхняльныя, таму па-рознаму. На жаль, у лічбах не магу сказаць. А як вы папаўняеце колькасць асобнікаў? Вы за свае грошы набываеце нешта людзі прыносяць, як гэта выглядае? Часам і за свае набывала. Зараз больш фандрайзінг, але, канешне, вельмі файна проста кліч даць, што давайце збярэм. І ў першыя тыдні, канешне, гэта былі дары такія, падарункі ад людзей. Хтосьці кажа, што пераязджаю, аддам табе кніжкі, хтосьці кажа, што ўжо прачытаў і што яны мяне будуць проста ляжаць, вось аддаюць. У Беларусі, канешне, таксама назбіралі добрую калекцыю, перадалі нам. Таму ўсё па-рознаму. Хтосьці нават дасылаў з Чэхіі, дасылалі людзі. Здалёку. Або падарункі ад аўтараў кніг таксама такое практыкуецца. І я супрацоўнічаю з выдаўцамі некаторымі. Была вось аднойчы схадзіла тут на сустрэчу з бурмістрам Варшавы, не Варшавы, а сяродмесця гэтай бібліятэкі, і заўважылі. І потым у канцы года бібліятэка сказала, што вось можам 2000 вам удзяліць на тое, каб купіць кніжкі. На папаўненне фонду, так? Так. І 40-30 кніжкі купілі тут. Александра, а чаму нам, беларусам, як вы мяркуеце, важна захавацца як беларусамі тут, у гэтым месцы, у Варшаве? Напэўна, людзі маюць цяпер столькі праблемаў, яны ўсе эмігранты, ім трэба неяк свой быт арганізаваць. А часу, напэўна, на падтрыманне нейкай нацыянальнай ідэнтычнасці не хапае. А чаму важна ўсё ж імкнуцца падтрымліваць вось гэты агонь беларускі ўнутры сябе і заставацца беларусамі? Я разумею, што гэта мяне вельмі напаўняе, натхняе, і што часам ўжо стамляешся размаўляць на гэтых усіх мовах. Дзесьці трэба па-ангельску, дзесьці па-польску, па-нямецку, яшчэ па-некаму. І разумееш, што ўсё, хочацца адпачыць, хочацца пабыць са сваім. Пачуццё дому таксама, гэта ж пра яго, пра страчаны дом усё ж такі. Пабыць разам, калі ёсць нейкія святы, нагоды. Гэта вельмі файна. І я ж кажу, гэта натхняе. Трэба захоўваць у сябе, таму што нібы у нас і глобалізацыя ідзе, але ўсё ж такі я болей сустракаю людзей, якім цікава, хто ты такі і адкуль ты. І калі ты можаш нешта пра сябе расказаць і паказаць, што а вось не, у нас ёсць адрозненні, гэта болей людзей цікавіць. І ёсць болей павагі, чым калі ты кажаш, што я касмапаліт такі ўвесь. У мяне са свайго досведу магу сказаць, што палякі вельмі цікавяцца, калі я расказваю пра Вялікае княства Літоўскае і пра сваё селішча, сваё мястэчка, пра ягоную гісторыю, як быў вялікім княстве літоўскім. Гэта чымсьці вельмі захапляе, і яны шмат пытанняў задаюць. А у вас, Александра, якія асацыяцыі звязаныя з вашым родным селішчам? Бо вы паходзіце са Столеншчыны, так? Якая вось цікавая таксама ў моўным плане, бо там сустракаюцца дзве стыхіі, і украінская моўная стыхія, беларуская. Як выглядае вось сітуацыя у вас на Столеншчыне?
Смоліншчыне моўнае. Як у вас вообще размаўляюць? Вы маглі б, можа, падзяліцца прыкладам гаворкі? Ну, то давайте буду говорить по-своему. Ситуация такая, что покуль человек не едет в город, он не боится быть собой. Но даже если поедет в город, то вельми мало, наприклад, зольшан людей, які все ж таки говорять по-русски. Все ж таки їм простіше говорити по-своєму. От уже если люди едут вчитися, то это уже больше впливає все ж таки на те, що треба, як і всі, треба по-русски, бо мені ніхто не пойме. Ну і вже нахапаються і вже говорять, ніби й забилися. Ну я думаю, що от у таких ситуаціях простих, от як треба там, не знаю, бульбу кинути, то говорить по-своєму, тому що, ну, як ти вже той бабі чи діду скаже, що візьміть ти те сіє, так? Ну, були раніше більш такі случаї, що потикали тим, що таки приїхав москаль. Записали навіть студенти Брестського університету таку історію, що от приїхав з армії, говорить по-русски, все, вже не це. Не отличишь. Ходить, день, два, три, больше. Наступил на граблі. Граблі йому полбу добре дали. Навчився швидко по-своєму говорити. Тому що вспомнив, якби, свою. У стресовій ситуації перша мова одразу приходить у голову. Так і є. Ну, я послухав, у вас вельми близька до літературної мови гаворка. Трохи Усьо є. ж. Трохи є. Бо ваше селище, як воно називається? Велеміче. Велеміче, ви кажете. Яно знаходиться недалеко від городка, на ўсход. Так. Ад гарадка. І у вас ёсць оканне, але ў той жа час там вельмі выразнае вялікае дзеканне і цеканне. Ну, я думаю, от слова залежить. От баби з дідами більш м'якче говорять, і теж, якби, ході, ну, ніби їдзе, і просто можна почути. Ну, все одно, якби, трохи є таке, що прикмета того, що полішуки. Ще моцно залежить від села, від того, що старі говорять так, молоді вже понабирали слов русських, говорять так. Русифікуються вельми хутко молоді, так? Русифікуються, так. Все ж таки в інтернеті, ну, мало сустрення, що от по-своєму. От як по-своєму, то це значить, це треба пороготати щось. Так от по-русски, ну, то що ж таке собі, тому що ти чуєш акцент свій, білоруський, ну, і думаєш, ну, які ж русські, коли чутно. І ошибки їхні, от це всякі такі влазять. І ти думаєш, ну, ні, все ж таки, не русские мы. Палесе гэта такі унікальны рэгіён, дзе шмат вельмі вёсак, сёлаў, селішчаў. Яны былі ізаляваныя праз балоты. І вось кантакты з жыхарамі навакольных селішчаў, яны былі вельмі рэдкія нават. У кожнай вёсцы, у кожным селішчы свая нейкая унікальная гаворка праз гэта паўставала, ўзнікала. А у вас ёсць нейкія такія слоўцы ці нейкія выразы, показкі, выказванні нейкія, якія вось толькі ўласцівыя для вас? Ну, я записываю гэтыя такія словы, а, вы якіх нідзе такі няма. нават слоўнічак складаеце, так? Так. Я заглядывала ў старыя слоўнікі, там тураўскі слоўнік, або там брэшчыны слоўнік. Ёсць там з Альпеня такі файны Іван Ляшкевіч, і настаўнік ён, і такі аматар-краязнаўца. То ён некалі выпусціў такі слоўнічак, такі альпенскі. То з імі у нас ёсць пару словаў. Жлукціць. Не пьянствовать, а жлуктить. Ну, вот это вот, если жлуктить, то это вот именно пить горелку. Вот это такое значение. Жлуктить. Жлуктить. Не жлуктите, люди. Бо будзе вам пазней кепска. То правда. От калі браць старых людзей, то матюкі не вельмі любілі, рускія матюкі. Гэта ўсё ж такі там з арміі панахапвались, яшчэ где-то откуда-то. Не вельмі яны приязныя, но былі от такія словы, звязаныя з хваробамі, такімі старымі, там цур тобе дапек. Цур тобе допек. Дапек. Ну, от, а цур гэта хвароба, так? Это хвароба, так. Оказывается, что это хвароба. Або там трасца яго бере, так. А трасца, ну, так, ну, гэта такая лихоманка нейкая, лихоманка. Так?
От, або там чорт його знає, ліхо його ведає. От такі от штуки, і ти розумієш, що це от таке не церковне, а со старих часов такий пережиток, але от люди старі більш любили такими. От. Що ти ганишся? Не мачукаєшся, а ганишся, ганить. Ага, лається, це ганіться, так? Ну, Як цікаво. от вони ганілись. Або весь час, коли там, наприклад, нешта у нас не так, а у сусідів нормально, то у нас ліхо, а у тих тихо. От, наприклад, так. Або наоборот, коли тут тихо, то там ліхо. Ну, от, підставляються якби ім'яни такі. Шмат всіляких яких Ой, таких вельми речей. цікаво. Вельми цікаво. А ёсць такое, можа, ёсць такія словцы, якія вы ўжывалі і думалі, што яны літаратурныя, пазней аказалася, што людзі носьбіты літаратурнай мовы іх не разумеюць. Ёсць такое? Процьма таких Процьма? слов. Так. Ёсць нават такія словы, аказваецца, яны ёсць у польскай мове. Усё ж такі мы заходняй Беларусі. Там патычка. Патычка на польскія памідоры. Маці ўсё время кажа. А потым я чую, што палякі кажуць патычка. Така, нормально. Або... Это такі калок, да якога прывязваюць, так, памідоры, так? Ну, от таксама. Баба моя любіла мяне чапляць усё, а дзед ёй казаў: «Паўліно, што? Не гаркай!» Ну, то бок, от ён яе так казаў. Падтруніваў, так? Ну так, ну просто прасіў, каб яна не данімала мяне. Вось, бо я была малая, і мяне гэта крыху злавала. Ну ты, баба, ну навошта ты гэта робіш? Ну вось, Паўліна, не гаркай. Ну ёсць некаторыя там рэчы, што ўсё ж такі не там прыгожы, а там хвайны, або хороство. Гэта больш пра прыгажосць сказаць. Або калі пра працу сказаць, то ой, якія працавітыя, не, якія горушчыя, горуны. Горушчыя, так? Ну, Гэта працавіты, так? ну так. Ой, як цікава, гэта, ну, трэба занатаваць і пра сябе буду так казаць, які я горушчы. Гэта адгараваць вельмі цяжка працаваць. Працаваць цяжка, так. Ну, але ж, напрыклад, калі ўзяць там пісьменніка, там Алесь Гарун, так, то ўсё ж такі вядомае слова гарун, але ў нас менавіта гороваць, горушчы. Сразу о. Менавіта так у нас. Вельмі цікава. Я думаю, што трэба пашыраць вось такія лакальныя слоўцы і каб штораз больш людзей пра іх даведвалася і таксама ўжывала. Праз гэтыя слоўцы таксама лакальныя асаблівасці як бы расцвітаюць і паказваюць вось такую непаўторнасць мясцінаў, з якіх гэтыя слоўцы таксама паходзяць. І вось мы, таксама як лакальныя патрыёты, мусім дбаць пра тое, каб нашыя мясцовыя слоўцы не забываліся, каб яны ўжываліся і былі ва ўжытку. Дзякуй вялікі, Александра. Плёну, натхнення і радасці ад таго, што вы робіце. Дзякуй. А я запрашаю нашых гледачоў прыходзіць і актыўна карыстацца беларускімі кнігамі і паказваць усім, што жыве беларуская культура, жыве Беларусь, і мы, беларусы, таксама жывем. Жыве Беларусь! Жыве вечна!